Прывітанне, шаноўнае спадарства, з вами Камбэх. Ужо зусім хутка скончыцца выхад 4-га сезона атакі на тытанаў. Пачатак яго выйшаў даволі заблытаным, таму ў гэтым цыкле з 3 відэа мы ўзгадаем папярэднія серыі. Сёння пагутарым пра першы сезон. Пачынаем! Прыкладна за 100 год да асноўных падзей чалавецтва амаль цалкам было знішчана невядомая гуманоідная раса вялізных істот, якіх лічаць тытанамі. Тытаны – гэта драпежныя веліканы, якія знешнім выглядам нагадваюць людзей, але адрозніваюцца ростам ад 3 до 15 метраў. Яны не маюць палавых прыкмет і як размнажаюцца невядома. Да таго тытанаў даволі цяжка забіць праз высокую хуткасць рэгенерацыі. Адзінае слабае месца – аснова шыі. Актыўны яны ў асноўным днём, але бываюць і выключэнні. Каб укрыцца ад іх, людзі пабудавалі 3 вялікія сцяны і далі ім імёны – Сена, Роза і Марыя. Так чалавецтва жыло за гэтымі сценамі і адчувала сябе ў бяспецы больш за стагоддзя. У самым пачатку нас знаёмяць з галоўнымі героямі. Эрен Егер, яго прыёмная сестра Мікаса Акерман і іх сябар Армін Арлерт. Яны жывуць звычайна і амаль бесклапотна за сцянамі. Аднак раптам з'яўляецца каласальны і браніраваны тытан, якія разам разбураюць сцяну і галоўную браму. Маці Эрена завальвае абломкамі, і яе з'едае адзін з тых шматлікіх тытанаў, якія праніклі ў горад. Раззлаваны Эрен вырашае ўступіць у выведвальны корпус, каб забіць усіх тытанаў. Пры гэтым яго бацька перад ад'ездам пакідае сыну таемны ключ ад падвалу і кажа, што там адказ, як перамагчы ўсіх тытанаў. Выведвальны корпус – гэта самы малалікі род войск, які займаецца пошукам перамогі над тытанамі. Акрамя яго існуе гарнізон, які займаецца аховай сцен, эвакуацыяй грамадзян, а ў мірныя часы патруляваннем і рамонтам абаронных збудаванняў. Таксама існуе ваенная паліцыя, задачы якой, мяркую, тлумачыць не трэба. Пасля таго жаху, які адчулі рабята, яны ўступаюць у кадэцкі корпус, дзе вучацца кіраваць ППМ, прыладай прасторавага манеўравання. Там жа мы знаёмімся з астатнімі галоўнымі персанажамі. Энні Леанхард, таленавітая вучаніца, майстарка баявых мастацтваў, увесь час трымаецца паасобку. Два сябра Райнер і Бертальд. Райнер, як і Энні, адзін з лепшых курсантаў. Адзіны, хто яго абышоў, гэта Мікаса Акерман. Яго азначаюць як уладальніка выдатнага розуму і сілы духу, а таксама за вялікую здольнасць заваёўваць давер таварышаў. У той час як Бертальд даволі ціхі і замкнуты чалавек з высокім патэнцыялам, але нізкай ініцыятывай. Няўпэўненая ў сабе і невераемна добрая і адданая Крыста Лэнс. І яе цынічная сяброўка Імір, якая ўвесь час абараняе крыс. А таксама Жан Кірштейн, Коні Спрынгер і трапная паляўнічая Саша Браун, тая, што ўвесь час думае пра ежу. Усе яны паспяхова скончваюць вучобу і, акрамя Энні, накіроўваюцца служыць у веткорпус. Адразу пасля сканчэння навучання ў 104-м корпусе нашы героі вымушаны змагацца з тытанамі, пасля таго, як зноў з'явіўся каласальна і прабіў у тросце сцянароза браму сцяны. У гэтай бітве Эрен даведваецца пра сваю таемную моц пераўтварэння ў тытана. Эрена адразу прымаюць за здрадніка, аднак капітан гарнізону Дот Піксіс верыць Эрену і давярае яму пакласці вялікі валун на месца дзіры, каб заблакаваць праход тытанаў. Эрен у выглядзе тытана спраўляецца, аднак пасля ўсё ж трапляе пад суд, які рашаў забіваць яго ці не. У выніку Эрена далі пад апеку капітана Леві Акермана, аднаго ці, напэўна, самага моцнага ваяра ў арміі. Пачынаюцца суровыя працоўныя будні Эрена. Пад суровымі працоўнымі буднямі я маю на ўвазе няспынную уборку. Так наш галоўны герой даведваецца пра мянушку свайго камандзіра – Чыстаплёй. Вечарам стомленых ваяк наведвае галоўны даследчык тытану Ханді Дзоа і праводзіць усю ноч разам з Эреном, размаўляе пра тытанаў. Пад раніцу прыходзіць вестка, што нехта забіў 2 захопленых у бітве за трос тытанаў – Соні і Біна. Злачынцы паспяхова схаваліся на ППМ. Пачынаецца 57-я экспедыцыя за сцяну. Выведкорпус выкарыстоўвае строй дальняга выяўлення. Амаль адразу Армін сутыкаецца з незвычайным тытанам, жаночай асобай, і прыходзіць да высновы, што гэта чалавек у целе тытана, як і Эрен. Жаночая асоба знішчае правы фланг і накіроўваецца прама да Эрена. Каманда заманьвае яе ў лес высокіх дрэў у падрыхтаваную пастку. Аднак тытанша выкарыстоўвае крык, выклікае арду тытанаў. Тыя з'ядаюць яе цела, а ў чалавека ўнутры атрымліваецца збегчы. Яна зноў ператвараецца ў тытана і знаходзіць Эрена, забірае яго, а атрад амаль цалкам знішчае. На дапамогу прыходзіць Леві з Мікасай. Яны ратуюць Эрена, аднак схапіць ці забіць жаночую асобу не атрымліваецца. Тая дэманструе навык зацвердзявання скуры.
Разбіты і раззлаваны выведкорпус з вялікімі стратамі вяртаецца ў горад. Сюжэт пераносіцца да ўжо знаёмай нам Энні, якая служыць у вайсковай паліцыі. Нам паказваюць тое, што гэты орган максімальна лянівы і карумпаваны. У адзін з дзён службы яна сустракае Арміна, які просіць дапамагчы збегчы Эрану, бо праз няўдалую экспедыцыю за сцены яго вырашаюць забраць у выведкорпуса. Яна з насцярожанасцю згаджаецца, але перад уваходам у тунэль спыняецца, бо заўважыла дзіўныя паводзіны Арміна і назіраючых выведчыкаў. Армін прызнаецца, што Энні падазраюць у тым, што яна жаночая асоба, бо яна паказвала чужы ППМ на праверкі і не забіла яго ў выглядзе тытана. Энні разумее, што яе асоба раскрытая і ператвараецца ў тытана прама ў цэнтры горада. Пакуль у горадзе адбываецца хаос, у кіраўніка выведкорпуса Эрвіна патрабуе тлумачэння капітан вайсковай паліцыі. Тым часам Эран таксама ператвараецца ў тытана і пачынае бой з Энні. З дапамогай выведатраду Эран перамагае, аднак Энні карыстаецца сілай тытана і заключае сябе ў крышталь. Салдаты разумеюць, што не змогуць дастаць інфармацыю тытана, а вышэйстаячыя зноў ставяць дзеянне Эрана пад сумнеў. І на гэтым канчаецца першы сезон. Падчас бітвы Эммі і Эрана частка сцяны была разбурана. Праз дзіру ў сцяне людзі заўважылі твар тытана, які нагадваў каласальнага. Пастар Нік папрасіў схаваць яго ад сонечнага свету. Так выведкорпус даведаўся, што святары паслядоўнікаў сцяны ведаюць пра сакрэт узнікнення тытанаў, але нават пад страхам смерці пастар адмовіўся выдаць яго. Адначасова з гэтым на былых кадэтаў 104-га корпусу нападаюць тытаны, якія аднекуль узяліся ўнутры сцень-роза. Рабяты былі вымушаны эвакуіравацца. Падчас уцёкаў адзін з членаў каманды вырашае застацца, каб затрымаць тытану, і натыкаецца на зверападобнага тытана. Той дэманструе навыкі маўлення і кіравання тытанамі, пасля чаго забірае ППМ і аддае тытанам загад забіць салдата. Пасля эвакуацыі з базы рабяты накіроўваюцца ў родную вёску Коні і выяўляюць, што яна цалкам разбураная тытанамі. Коні падбадзёрваюць таварыша, маўляў, слядоў трупаў няма і жыхары павінны былі збегчы, але пры гэтым застаецца шмат дзіўнага. Усе коні засталіся ў стойлах, а на разбураных абломках дома Коні ляжаў тытан, які не мог хадзіць і жудасна нагадваў яго маці. У тросце камандуючы Дот Піксіс даведваецца пра з'яўленне тытанаў і як след падзення сцяны роза. Выведкорпус намерены дапамагчы гарнізону ў забудоўлю сцяны. Тым часам Ханді вырашае ўзяць пастара з сабою ў экспедыцыю. Каб, паглядзеўшы жах бітвы, ён распавёў сакрэт царквы. Ноччу, я нагадваю, што тытан звычайна актыўны днём, падчас агляду сцяны дзве каманды натыкаюцца адна на адну. Ніводная не знайшла пралом. Абедзве каманды вырашаюць пераначаваць недалёка ў руінах замку, а раніцай, калі лепей бачна, пераправерыць сцяну зноў. Тым часам Эран разам з пастарам, Леві і Ханді едуць да сцяны. Апошняя распавядае, што не знайшла адрознення паміж умацаванай скурай Энні і матэрыялам сцен. Цалкам магчыма, што Эран, карыстаючыся сілай тытана, мог бы заладзіць пралом. Пасля яны сустракаюць бежанцаў са сцяны розы. Пастар моцна ўражаны, не згаджаецца гаварыць, але кажа, што ў 104-м корпусе ёсць чалавек, які можа ведаць усю праўду. І гэты чалавек – Крыста, незаконнае дзіця каралеўскай сям'і. На руіны замку ноччу нападаюць тытаны, разам з анамальным зверападобным. Зверападобны тытан не пакідае шансаў на перамогу, кідае камені са сцяны роза і пасылае арду тытанаў у атаку. Рабяты рыхтуюцца да смерці, аднак раптам Імір выпрыгвае з замка і ператвараецца ў тытана. Далей нам расказваюць пра адносіны Імір і Крысты, паказваючы эпізод адной смяротна небяспечнай трэніроўкі. На ёй Крыста спрабуе памерці гераічнай смерцю, ратуе таварыша. Аднак мы даведваемся, што гэта ўсяго толькі спроба пазбегнуць свайго мінулага. Імір лае Крысту і кажа, што яшчэ да акадэміі выпадкова даведалася пра яе паходжанне і што ёй не варта хаваць імя. У канцы Імір выкарыстоўвае сілу тытана, ратуе таварыша і дамаўляецца з Крыстай, што тая вернецца да свайго старога імені, калі тайна Імір стане вядома ўсім. У выніку бітвы вежа падае, рабяты апыняюцца на зямлі пад абломкамі, Імір стамляецца і яе пачынаюць зжэрці тытаны, але з'яўляецца Мікаса з атрадам і яны ратуюць таварышаў. Перад тым, як Імір страчвае прытомнасць, Крыста называе сваё сапраўднае імя – Гісторыя. Пасля бітвы салдаты забіраюцца на сцяну, каб перагрупавацца і адпачнуць. Раптам Райнер, застаючыся сам-насам з Эранам і Бертальдам, прызнаецца, што яны і ёсць каласальны і бранірованы. Ён прапануе Эрану пайсці разам з імі на іх радзіму і не супраціўляцца, каб пазбегнуць ахвяр. Пачынаецца бойка, у выніку якой каласальны і браніраваны захопліваюць Імір і Эрана.
Выведкорпус спускаецца ў пагоню, і мір пераходзіць на бок ворага, капітан Эрвін губляе руку, але ў салдата атрымліваецца забраць Эрена. Пры гэтым выведкорпус усё яшчэ заставаўся ў пастцы тытанаў. Эрен сустракае тытана, што з'еў яго маці, і пасля няўдалай спробы ператварэння ў тытана проста б'е яго кулаком. У выніку Эрен адкрывае ў сабе новую здольнасць кіраваць тытанамі. Праўда, атрымліваецца ў яго гэта не на доўгі тэрмін. Бертальд і Райнер збягаюць. Эрен з выведкорпусам вяртаецца назад. У чалавецтва з'яўляецца надзея, і на гэтай ноце канчаецца другі сезон. Пакуль Эрен пад назіраннем Ханці робіць эксперыменты па ўзмацненню свайго цела, атрад даведваецца, што пастара Ніка забілі, а капітана Эрвіна арыштавалі. Леві разумее, што на іх пачалося паляўніцтва з боку ўраду. Адзінае выйсце – рэвалюцыя. Супрацьстаіць іх плану былы бандыт Кенні Акерман, даўні знаёмы Леві і фактычна яго настаўнік. Яго каманда ладзіць засаду для Леві, а Эрена і гісторыю бяруць у палон. Пасля ўжо каманда выведкорпуса бярэ ў палон двух паліцэйскіх і даведваецца пра сапраўдную каралеўскую сям'ю, што з цені кіравала людзьмі. Тым часам сапраўдны бацька гісторыі сустракаецца з дачкой і нам паведамляюць пра яе цяжкі лёс, але гэта мы апусцім. Як апусцім і тое, якім чынам у выніку адбылася рэвалюцыя. Важна наступнае. Сапраўдны кароль расказвае праўду пра сілу тытанаў. Па-першае, ёсць нейкая сываратка, якая ператварае людзей у звычайных безмозглых тытанаў. Калі такі тытан з'есць уладальніка унікальнага тытана накшталт каласальнага ці бранірованага, то сіла гіганта пяройдзе да таго, хто з'еў. Па-другое, каралеўская сям'я валодала тытанам-прабацькам, сіла якога дасталася Эрену. Сярод яго здольнасцей былі кантроль іншых тытанаў, змена ўспамінаў звычайных людзей і наследаванне ўспамінаў былых уладальнікаў тытана. Аднак гэтыя здольнасці даступныя пры наяўнасці каралеўскай крыві альбо кантакту з ёй. Гісторыя кранаецца Эрена, і ён даведваецца, што былым уладальнікам тытана быў яго бацька Грыша Егер, які забіў большасць членаў каралеўскай сям'і і забраў сілу тытана-прабацькі. Па-трэцяе, здавалася, калі каралеўская сям'я атрымлівае моц першага тытана, праблема людзей вырашана, і знішчэнне ўсіх тытанаў нічога не перашкаджае. Аднак разам з сілай уладальнік атрымлівае ў спадчыну і волю першага караля, які вырашае закрыцца ўнутры сцен, а тытанаў не чапаць. Гісторыя адмаўляецца жэрці Эрена, яе бацька коліць сываратку і ператвараецца ў тытана, Эрен таксама нешта прымае і атрымлівае сілу зацвярдзявання. І канчаецца гэта ўсё тым, што гісторыя становіцца каралевай легітымнай як у вачах вайскоўцаў, гэтак і ў вачах людзей, якім распавялі ўсю праўду. А выведкорпус збірае ўсе сілы і накіроўваецца да сцяны сена, каб забудаваць дзіру і дабрацца да падвала Эрена, у якім схавана астатняя праўда пра тытанаў. Выведкорпус накіроўваецца ў Шыганшчыну, горад, дзе 5 год таму Райнер і Бертальд прабілі дзіру ў сцяне. Пачынаецца бойка. Каласальны і бранірованы супраць адной групы з Эранам, Мікасай і Армінам і зверападобны тытан супраць камандзіра Эрвіна. Зверападобны пачынае закідаваць салдат камянямі. Страты ў Эрвіна невераемныя. Камандзір выкарыстоўвае сябе і ўсіх салдат у якасці прынады, а Леві загадвае гэтым часам падабрацца да зверападобнага, выкарыстоўваючы суседніх тытанаў. Леві ўдаецца перамагчы зверападобнага. Ён яго не забівае, каб даць шанец іншым таварышам з'есці яго і стаць зверападобным. Аднак з'яўляецца новы свядомы тытан, хапае ўладальніка зверападобнага і ўцякае. Тым часам Армін, Мікаса і астатнія выкарыстоўваюць новую тактыку і зброю, у выніку чаго ў іх атрымліваецца перамагчы бранірованага. Аднак яго ратуе Бертальд, калі ператвараецца ў каласальнага. У рабят не застаецца выбару, і Армін прыдумвае план, у якім ахвяруе сабою. У выніку атрад перамагае каласальнага, але бранірованага ратуе той жа тытан, што і ўратаваў зверападобнага. Эрен заўважыў, што Армін яшчэ жывы, і калі ўкалоць яму сываратку, можна скарміць яму Бертальда і выратаваць. Аднак тут жа з'яўляецца іншы салдат, які прынёс паміраючага капітана Эрвіна. Эрен хоча выратаваць свайго сябра, а іншыя салдаты капітана. Канчатковае рашэнне прымае Леві, ён ратуе Арміна. Атрад знаходзіць завалены дом Эрена і спускаецца ў яго падвал. Унутры стала яны знаходзяць патаемную полку, у якой ляжыць 3 кнігі і сямейная фатаграфія Грыша Егера са сваёй былой жонкай. これは絵ではない。これは被写体の光の反射を特殊な紙に焼き付けたもの。
写真という私は人類が優雅に暮らす壁の外から来た。人類は滅んでなどいない。この本を最初に手にする者が同胞であることを願う。Далей нам паведамляюць гісторыю Грышы Егера, якую Эран сніць у камеры з-за непадпарадкавання загадам. З гэтай гісторыі мы даведваемся, што чалавецтва не было знішчана тытанамі. Існуюць іншыя гарады і краіны, адкуль прыбыў бацька Эрана. Самі сцены знаходзяцца на ізаляваным востраве Парадзіс, а на кантыненце па той бок пануе дзяржава Марлі. Калісьці даўно марлійскі народ знаходзіўся ў рабстве элдійцаў, нашчадкаў каралевы Імір. Толькі элдійцы здольныя ператварацца ў тытанаў і наследаваць сілу асаблівых тытанаў. Усяго такіх тытанаў 9, дарэчы. За 100 год да асноўных падзей марлійцы перамаглі элдійцаў і загналі іх у гета. Элдійскія каралі захавалі сваю ўладу толькі на востраве Парадзіс за 3 сцянамі. Грыша Егер быў членам падпольнага руху элдійцаў, а Зік яго сынам. Зік быў каралеўскай крыві і павінен быў стаць галоўным козырам у барацьбе супраць прыгнёту элдійцаў. Аднак, будучы хлапчуком, здаў сваіх бацькоў, каб абараніць бабулю з дзядулі, якія былі яму бліжэй. Калі рух быў раскрыты, Грыша разам з таварышамі быў сасланы на востраў. Усіх ператварылі ў несвядомых тытанаў, нават жонку Грышы. Але іншы член падполля, носьбіт атакуючага тытана, выратаваў Грышу і перадаў яму сваю моц, бо самому засталося жыць нядоўга. Нашчадак сілы тытана жыве 13 год пасля атрымання сілы. Гэта называецца пракляцце Імір. У канцы сезона нашы героі аднаўляюць кантроль над усімі сценамі, знішчаюць тытанаў на востраве і рыхтуюцца да непазбежнай вайны з марлійцамі. Вось і ўсё. Пераказ папярэдніх серый атакі тытанаў скончаны, цяпер можна смела пачынаць глядзець 4-й сезон. Ну, а калі вы хочаце паглядзець пераказ 4-го сезона, тады стаўце лайкі. Калі тут набярэцца, не ведаю, 60 лайкаў, я зраблю пераказ 4-го сезона. А калі 100, мабыць, прачытаю мангу і зраблю некае параўнанне. Ну, а калі будзе 200, не ведаю, зраблю фільм. Кароткаметражны. Паглядзім. Дзякуй за прагляд. Подписывайтеся, ставьте лайки, пишите комментарии, не забывайтеся про звоночек. Асаблівы дзякуй пану Прапану і ўсім астатнім маім патронам за падтрымку. З вами быў Камбэх. Яшчэ пачуемся!